Маілёве пад машыну трапіў 10цігады хлопчык, ягораўумамі забралі ў бальніцую. Аварыя адбылася на вуліцы Бялінскага. Па інфармацыі дзяржаўта-інспектараў школьнік выбег на дарогу за прыпаркаванага аўтамабіля. Владзіцель шкоды спыніцца не паспеў, а потым і ўвогуле з'ехаў з, з месца дарожна-транспартнага здарэння. Аднак праз некаторы час яго затрымалі. Яшчэ адно дорожна-транспартнае здарэнне адбылося ў магілёўскім раёне на 31 кіметры аўтадарогірасніца прысна масток горкі. Аўтамабіль форт за рулём якога знаходзіўся жыхар гомеля, збіў пешахода, які ішоў па ўзбочай дарогі. Пацярпел і загінуў на месцы па факце дарожна-транспартнага здарэння вядзецца следства. распачата крымінальная справа.